І туманныя слівы, і яблыкі, вось яны, на саломе ляжаць у іскрынках расы, пахнуць мёдам і верасам сонечнай восені. Румал, што за цудоўная пара? Восень. Столькі фарбаў, столькі садавіны, грыбоў, а восеньскія кветкі, астры, хрызантэмы, вяргіні. Ай, асалода для вачэй. Румал. Добры вечар, Рыся. Прывітанне, буслічак. Як прайшоў твой дзянёк? Дзянёк яшчэ нічога, Рыся. А ўвечары неяк сумна стала. Чаму? Што здарылася? Настрою няма. З-за вучобы? Хатнія заданні былі цяжкімі. Не, я ўсё зрабіў. Ай, проста восень. Восень? Што ж у ёй сумнага? Зірні на стол. Ай, колькі цікавага прынесла з сабой восень. Аднак разлучыла мяне са сваякамі. Паляцелі ў вырай мае блізкія. Ой, не сумуй, калі ласка. Увесну буслы ізноў прыляцяць. Угу. Восень — час расставання. Сумная пара года. Што ты, буслік? Мы, твае сябры, заўсёды разам з табой. Я, Топа, Яначка, і мы хутка разгонім твой смутак. Ой, дзякуй вам. Што б я без вас рабіў? Павер, у восень не менш цікавых заняткаў, чым улетку. Шчыра кажучы, мне восень падабаецца нават больш, чым лета. Няўжо? Так, для мастака і паэта восень найпрыгажэйшы час. Прырода ўбіраецца ў такія яркія строі, што аж у вачах стракаціць. Маркотная пара, вачэй зачараванне. Няма чаго маркоціцца, буслік. Самы час атрымліваць асалоду ад прыгажосці наваколля, маляваць, фатаграфаваць. Ну, маляванне я не моцны, а вось здымаць жоўтыя і чырвоныя дрэвы мне падабаецца. Ой, а яшчэ шапацець папалым лісцем. Толькі яно яшчэ зялёнае і трымаецца на дрэвах. Усё наперадзе, буслік. Будзем гуляць у парках з сябрамі і шапацець жоўтым лісцем, рабіць з яго феерверк і фатаграфавацца. Ага. А ў выхадныя будзем выбірацца з дзядулем Дабрадзеем у лес на ціхае паляванне па грыбы. О, гэта мне таксама падабаецца. Вось бачыш, восень самая багатая пара года. І не толькі на грыбы, але і на садавіну, агародніну Час збору ураджаю. і рознага прыроднага матэрыялу. Бачыш, колькі тут у мяне ўсяго. Угу, ты запаслівая, Рыся. Уяўляю, якую прыгажосць ты зробіш. Восень — час рабіць запасы. Эй, я, а вось і я. Добры вечар, сябры. Прывітанне, коска! Рада цябе бачыць. Я вас таксама. Я выпадкова пачула вашу гутарку пра восень, і ў мяне ёсць што дадаць. Будзе дарэчы, бо ў мяне з надыходам восені настрой не надта вясёлы. Дарэмна, буслік, восень — гэта час падарожжаў. Птушыных? Ведаю, мае любыя буслы паляцелі на поўдзень. А, ізноў за старое. Яны вернуцца, як заўсёды, ў весну. Аднак ці ведаў ты, што ў восень сюды прылятаюць птушкі з поўначы? О, у Беларусь? Ага, паўночныя птушкі ў нас зімуюць, бо наша зіма больш мяккая і цёплая у параўнанні з іх сцюдзёнай зімой. О, гэтага я не ведаў. Выходзіць, адны птушкі ляцяць у вырай, а іншыя да нас на зімоўку? Так, і не толькі птушкі вандруюць, і звяры, казуркі, расліны. Ой, жартуеш, косачка, усе вакол падарожнічаюць? Шчырая праўда, буслік, падарожнічаюць, аднак кожны гэта робіць па-свойму. Вось, напрыклад, павучкі. А я ведаю, як вандруюць павучкі. Бачыла і не раз. Яны далёка ад сваёй павуціны не адпаўзаюць. Ці ж можна пераход з адной галінкі на другую назваць падарожжам? Буслічак, яны пералятаюць на значную адлегласць. Угу. О, павучкі? Як? У іх жа няма крылаў. На павуціне, Буслік. З ветрыкам на сваёй павуцінцы маладыя павучкі пералятаюць на новае месца жыхарства, бо ў бацькоўскім гняздзе ім стала цесна. Ах, вось як. Вось ты бачыў у сонечны восеньскі дзень у паветры нітачкі павуцінкі. Мгм. Гэта і ёсць самалёцікі павучкоў. Якія знаходлівыя. Мгм. Ой, пакідаюць бацькоўскія норы і хаткі звяркі, якія ўжо падраслі. Яны разбягаюцца па лясах, каб пачаць самастойнае жыццё. Выпраўляюцца ў першае вялікае самастойнае падарожжа. Мгм. О, смелыя. Аднак незразумела, як вандруюць расліны. Ну, сярод іх ёсць актыўныя вандроўнікі, а ёсць гультаяватыя. Як я? Гультаяватыя. Тыя, якія ўпалі з дрэва, ляжаць і чакаюць, каб хто іх кудысьці перанёс. О! Ведаю гэтых гультаёў. Жалуды, арэхі, іх падбіраюць вавёркі, мышкі і іншыя звяркі і цягнуць у свае норы, робяць запасы на зіму. Даволі часта вавёркі забываюць, дзе прыхавалі жалуды, і ўвосень тыя прарастаюць. І становяцца маладзенькімі дубкамі. А я і не ведаў, што расліны такія хітрыя. З дапамогай вавёрак і мышэй падарожнічаюць па лесе. Ёсць і адважныя падарожнікі. Насенне бярозы, клёна, вяза. Малюсенькія зярняткі вандруюць па свеце на сваіх празрыстых крыльцах і разносяцца ветрам у розныя мясціны. А калі прыйдзе вясна, яны прарастаюць, а з часам становяцца высокімі дрэвамі. Ого! Вось і сапраўды пара вялікіх і маленькіх падарожжаў. І няма чаго сумаваць. Правільна, Буслік, восень — гэта найлепшы час для назіранняў за пераменамі ў прыродзе. Якімі можна любавацца і натхняцца, Рмаў. Ой, дзякуй вам вялікі. Мае адносіны да восені перамяніліся, і настрой палепшыўся. Цудоўна! А зараз давайте паглядзім мультфільм. Ой, што ж, сябры, прыйшоў час рыхтавацца да адпачынку. Мыем тварыкі, чысцім зубкі і ў ложачках сустракаем прыгожыя сны. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Цікавых вам вандровак у снах. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаня.